Так, сёння яшчэ 2 старонкі, заўтра рамкам 6. Якраз усё паспею. О, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вы умеете чытаць? Я поставила сабе мэту кожны дзень чытаць не менш за 8 сторонок. Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Янка, салют. Прывітанне, Топачка. А ты чаму не прыйшла пабалець за маю каманду на футбольным стадыёне? Ой, прабач, Топачка, але я вельмі захапілася кніжкай. Прыліпла? Можна сказаць і так. Усё зразумела. Ах, ты проста не памыла лапы, калі за кніжку ўзялася. Таму і прыліпла. Я так заўсёды прыліпаю, калі пачынаю чытанне, а ты разу пасля таго, як мёдам ласаваўся. Топа, бруднымі лапамі браць кніжкі ці шыткі нельга. Я заўсёды спачатку мыю лапкі з мылам, а потым ужо бяруся за кніжку. Ды і абгорткамі для кніг карыстаюся. А чаму тады гаворыш, што прыліпла? Прыліпла, дакладней захапілася, таму што вельмі цікава. Вось яно што. Я запісалася на ўдзел у конкурсе знаўцаў казак. Ах, хітранькая якая. Пра конкурс даведалася, запісалася і выступаць будзеш. Ну так, гэта даўно было маёй марай. А чаму пра гэта нічога я не ведаю? Топачка, цябе ж больш футбол цікавіць. І казкі мне вельмі падабаюцца. Пакажы, колькі ты іх прачытала. Пакуль да канца кніжкі далёка. Я стараюся уважліва чытаць, бо ў зале будзе сядзець строгае журы. Яны будуць задаваць пытанні па розных казках. Ой, куды пацягнула кніжку? Топа, не дрывай мяне. Я рыхтуюся, у мяне план. Кожны дзень чытаць па 8 сторонок. А калі ты хочаш пачытаць, то вазьмі другую кніжку, во! 8 сторонок? Гэта вельмі мала. А яшчэ на конкурс запісалася. Ты сваю кніжку дачытаеш, калі конкурс скончыцца. Не будзеш мне перашкаджаць, спраўлюся хутчэй. Ты глядзі і вучыся. Так, так. Ось і вось так. Топа! Ой. Топа, ты што робіш? Топа! Ой, знайшоў спосаб паскоранага чытання. Малюнкі пакідаю, а старонкі, дзе літары, вырываю. На гэтыя літары толькі час страчваеш. І па малюнках сюжэт можна зразумець. О! Так, дзе хворы? Мы не хварэем. Пацярпі, даражэнькая. Зараз мы цябе, ой-ой-ой, выратуем абавязкова. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Бачыш, што ты нарабіў? Я такім раззлаваным дзядулю дабрадзея ніколі не бачыла. Ён нават не павітаўся. Ага. І адкуль ён толькі даведаўся пра кніжку? Топачка, ты забыўся, што наш дзядуля казачнік, і ў яго чароўны куфэрак ёсць. Напэўна, ён яму і падказвае, калі і што з якой кніжкай адбываецца. Сапраўды, нейкая сувязь у іх ёсць. І што тут такога? Зрабіў кніжку трошки лягчэйшай. Гэта ж усяго некалькі сторонок. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. О, книжка уже здоровая, только откладу я далей от топы. О, привітанне, дядуля Добродей. Добрый вечер. Я тут до конкурсу рыхтуюся, а топа... Я сторонки вырву для нового способу читання. Топа назваў яго хуткасным. Малюнки поглядел и
сюжэт зразумеў і вельмі хутка ўсё атрымліваецца. Топа, хіба ты забыўся, што кніга вялікая каштоўнасць? Ну, яна ж не блішчыць, як каштоўны камень. Не блішчыць, але колькі працы ўкладзена ў яе. Аўтар прыдумаў сюжэт, мастак зрабіў ілюстрацыі, друкары на сваіх спецыяльных станках надрукавалі яе. Потым яшчэ сабралі усе старонкі ў пэўным парадку, пад вокладкай. Так, пасля павезлі іх у кнігарні і бібліятэкі, каб кожны мог пазнаёміцца з новай кнігай. Вось я і пазнаёміўся. Па-першае, ты з непавагай аднёсся да стваральнікаў кніг. Топа пра гэта нават не падумаў. Па-другое, кніга перастала быць крыніцай ведаў без старонак. Частка іх знікла. Той, хто возьме кніжку пасля цябе, можа і не зразумець яе змест. І па-трэцяе, Топа, успомні, колькі драўніны патрэбна, каб зрабіць паперу для будучай кнігі. Я дапамагу. Ага. Для вырабу адной кніжкі патрэбна 5 кілаграмаў драўніны. От так. А само дрэва як доўга расце, памятаеш, Топа? Усё. Што? Я зразумеў, што мой спосаб хуткага чытання атрымаўся няўдалым. І памятайце, кніжкі жывыя, яны могуць адчуваць боль. Як і мы з вамі. Так што стаўцеся да кніжак, як да лепшых сяброў. Прабачце мне. І ты, кніжачка, прабач, калі ласка. Буду кніжкі і чыстымі лапамі браць, і старонкі вельмі акуратна гартаць. Малайчына, так і рабі. А зараз час адкласці кнігі і будзем глядзець мультыплікацыйную казку. Ой. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час акуратна складаць кнігі, цацкі і рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжам у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Казачных снов, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.